Добрый дзень, шановные удзельнікі Координационной рады. Нагадаю, меня зовут Юрий Губаревич. Я был прапанаваны агульным складам для вядзення гэтага першага працоўнага паседжання Координационной рады. На сёння у нас у парадку дня одно пытанне, гэта абранне спикера и вице-спикера Координационной рады. Но мы канчатковай рэдакцыі зацвердзілі, з чым вас всіх віншую. Сённяшняе паседжанне адбудзецца ў фармаце абмеркавання кандыдатураў. Перадусім чакаецца выступ кандыдатаў на пасаду спікера і віцэ-спікера. Ёсць рэгламент паседжання. На выступ кандыдата на пасаду спікера адводзіцца 10 хвілінаў, віцэ-спікера 7 хвілінаў. Пасля кожнага выступа будзе блок з пытаннямі і адказамі. Таксама звяртаю вашу увагу, што час, адведзены на пытанні і на адказы, ён намі рэгламентаваны, намі это супольным паседжаннем, это было прынята. Пасля могуць быць выступы ў абмеркаванні. Прапануецца, што пытанні ад кожнага блока, ад кожнага выбарчага спісу могуць задаць да 3 удзельнікаў выбарчага спісу, ну і выступіць у абмеркаванні таксама ад кожнага спісу да 2 удзельнікаў. Таму у меня будзе вялікая просьба тых, хто захоча задаць пытанне альбо выступіць. Па-першае, падымаць руку, і слова будзе давацца ў парадку чарговасці. А па-другое, перад тым, як взяць слова, назваць сябе і той выбарчы спіс, які вы прадстаўляеце, каб можна было фіксаваць колькасць выступаў. Завагаў па вось гэтых рэгламентных і тэхнічных пытаннях, я думаю, што мы можам перайсці непасрэдна да парадку дня. Згодна з звесткамі, якія былі атрыманыя ад сакратарыята, ёсць 2 кандыдатуры, па адной кандыдатуры на кожную з пасадаў. І першае, я хацеў бы даць слова кандыдатке на пасаду спікера Координационной радзе Анжелікі Мельнікавай. Нагадаю, што час выступа абмежаваны 10 хвілінамі. Но буду сачыць за рэгламентам, сачыць за часам. Калі буду даваць сігнал, што час падыходзіць да завяршэння, калі ласка, просьба і кандыдатам, і тым, хто будзе задаваць пытанні ці выступаць у абмеркаванні, заканчваць выступленне. Дзякуй вялікі. Такім чынам пераходзім непасрэдна да выступаў. Калі ласка, Анжеліка. Дякую, вялікі Юрась. Спадзяюся, мяне чуваць, так? Еще раз добрый день, уважаемые коллеги, делегаты Координационного совета 3-го созыва. В первую очередь хочу сказать спасибо за оказанное доверие. Я осознаю, что сегодня претендую на такую ответственную позицию не только благодаря своим качествам и умениям, но также в первую очередь благодаря поддержке моего списка команда Латушки и Рух за свободу и Павлу Павловичу Латушко. Многие меня хорошо знают. Я кратко расскажу о своем профессиональном опыте и качествах в любом случае. Я являюсь соучредителем и директором фонда «Беларусь Либерти», благодаря которому осуществляется проектная деятельность «Киберпартизан». Со многими членами КС мы уже знакомы и сотрудничаем. Более 2,5 лет назад я пришла работать в Народное антикризисное управление как проектный менеджер. И больше года занимаю должность советника по стратегическому планированию. Работаю с ключевыми партнерами, принимаю участие в планировании деятельности организации. Также осуществляю поиск ресурсов, контроль над выполнением задач и, что наиболее важно, занимаюсь отчетностью. Я принимала участие в проведении встреч на высоком уровне. Кроме этого, занималась проведением круглых столов и конференций, также являлась модератором таких мероприятий, так как мои коммуникативные данные также подкрепляются еще и знанием иностранных языков. Я свободно владею английским языком.
Хорошо знаю польскі, італьянскі, а таксама вельмі добра валодаю беларускай мовай. У свой час я скончыла Нясвіжскую беларускую гімназію. Таксама я скончыла мінскі дзяржаўны лінгвістычны і беларускі дзяржаўны эканамічны універсітэты. Перед переломным 2020 годом, когда из-за политического преследования мне пришлось уехать из Беларуси, я с семьей жила в Минске. После окончания иньяза за 7 лет я прошла путь от рядового специалиста до заместителя генерального директора Coca-Cola Hellenic в Беларуси. За время работы я получала опыт во многих европейских странах, а также в США. Многому научилась у топ-менеджеров мирового бизнеса. Я реализовывала масштабные проекты в сфере корпоративной социальной ответственности, и среди них были строительство площадок для уличного спорта по всей стране. И, к примеру, огромный серьезный экологический проект в Ельне, в Витебской области, который был удостоен международной награды. Я много работаю, я требовательна к себе и к другим. Никогда не сдаюсь, ставлю перед собой цели и их добиваюсь. Все, кто со мной хорошо знаком, знают, что я не люблю сплетничать, плести интриги, ругаться и скандалить. Считаю, что любой конфликт можно решить спокойно и обдуманно. Будучи заместителем генерального директора Coca-Cola, я занималась разрешением кризисных ситуаций с учетом возникающих внешних и внутренних рисков. В компании с мировым брендом руководитель такого уровня всегда должен быть доступен, спокоен и мыслить стратегически. В принципе, как и в политике, как и мне пришлось убедиться в этом за последние несколько лет. В политике важно, я считаю, что ты говоришь и что делаешь. А для спикера, насколько ясно ты можешь видеть, анализировать ситуацию и иметь видение для дальнейшего развития. Сегодня, как я вижу, это наша совместная работа по возрождению белорусского парламентаризма. Это действительно исторический момент. Здесь нужно осознавать особую ответственность Координационного совета третьего созыва. Для нас крайне важно сохранить обратную связь с избирателями, которые ждут выполнения политических обещаний. И как никогда раньше мы должны объединить наши усилия для достижения одной цели – независимой, демократической, европейской Беларуси. Ведь демократическая система – это не только право большинства принимать решения, но и возможность меньшинства влиять на эти решения. Я осознаю, что впереди очень много работы, а общая политическая стратегия КС будет зависеть от максимально согласованной позиции всеми фракциями Координационного совета. И здесь я, наверное, Ваню Кравцова попрошу включить там один маленький слайдик. Готовила большую презентацию, но решила оставить только 2. Вот. Но несколько конкретных направлений деятельности я вижу уже сегодня. Да, можно сразу следующий слайд дать, и это будет последний. Вот все, что я вижу, эти 5 направлений. Первое. Мы должны работать в интересах белорусов как внутри страны, так и за рубежом и решать проблемы людей. Здесь очень большой запрос сегодня от наших избирателей. Это проблемы политзаключенных, добровольцев, их семей. Это проблемы, связанные с закрытием погранпереходов, визовые вопросы. Все то, что важно решать здесь и сейчас. Кто-то скажет, я знаю, что ведь и так этим уже занимаются другие. Да, это хорошо и правильно. Когда мы идем в конкретный орган конкретной страны решать проблему белорусов, то хорошо, когда наш голос звучит громче, если мы его представляем несколькими структурами. Отсюда вытекает второе важное направление развития Координационного совета, на мой взгляд, это работа над расширением его полномочий, расширение его взаимодействия с объединенным переходным кабинетом. Это четкое распределение и взаимодополнение, не дублирование функций и влияние на работу Объединенного переходного кабинета. В парламентской демократии, к которой мы стремимся, именно парламент становится источником кадров. И вот мы можем эту практику расширить и приобрести форму постоянного сотрудничества между КС, ОПК и офисом, понимая, что легитимность ОПК будет только расти, если его членами будут делегаты, прошедшие выборы. Третье направление – это поднятие уровня и престижа Координационного совета.
Наша задача – создать коалицию стран, стратегических партнеров демократических сил Беларуси, используя межпарламентское сотрудничество, взаимоотношения, а также далее укреплять наше сотрудничество с Европейским парламентом, с Парламентской ассамблеей Совета Европы, Парламентской ассамблеей ОБСЕ, а также обеспечить активное участие в консультативной группе Беларусь-ЕС и в стратегическом диалоге Беларусь-США. Здесь крайне важно продолжить также работу в направлении выстраивания дипломатических и политических отношений с нашим стратегическим партнером, с Украиной. Есть конкретное предложение также инициировать и провести слушания по ситуации в Беларуси и политике в отношении белорусов в национальных парламентах ряда стран. Это Польша, Литва, Латвия, Эстония, Чехия, Германия, а также в ПАСЕ и Европарламенте с четкой выработкой предложений для правительств данных стран, исполнительных органов межпарламентских организаций. А в Украине также предлагается провести слушание о развитии взаимодействия с Верховной Радой Украины. Здесь важно отметить, что Координационный совет должен играть важную роль в формировании делегаций, которые участвуют в консультативных группах и переговорах с нашими ключевыми партнерами. На мой взгляд, это очень хорошая практика, как мне сказали, она и раньше была, чтобы делегации формировались выборным путем. Четвертое направление, которое я вижу, это структуризация нашей работы. Для того, чтобы у нас получилась она качественной, где каждый должен быть услышан, нам необходимо разработать удобную структуру заседаний. Я предлагаю в рамках или за рамками общих заседаний также ввести дополнительные форматы. Это ответы на обращения граждан, так называемый парламентский час. Это дебаты между списками и делегатами на наиболее какие-то острые вопросы, а также слушания по конкретным вопросам с привлечением экспертов. Вот, к примеру, сейчас огромный запрос от нескольких списков на проведение слушаний по поводу эффективности санкционной политики. Это можем подготовить и провести вот буквально в ближайшее время. Это будет и ответом на запросы со стороны независимых СМИ. При этом я считаю критически важным придерживаться дисциплины и этических норм в коммуникации, как на общих заседаниях, так и в чатах. Важно помнить, что чаты теперь открыты, их читают не только наши доброжелатели, но и режимная пропаганда. И пятое направление нашей работы, важнейшее, это освещение работы КС. Должна проводиться работа как с белорусскими независимыми СМИ, так и с мировыми зарубежными СМИ. Нужно на полную подключать наших блогеров и рассказывать белорусам в доступной форме, чем мы занимаемся, чтобы после очередной встречи в Брюсселе или иной другой столице мира у людей не осталось ощущения, что это было просто очередное рукопожатие. Конкретно я видела бы несколько медиапроектов, которыми могли бы заниматься креативнейшие люди из разных списков и делать несколько проектов. Коллеги, я верю в нас и знаю, что наша сила в том, чтобы уметь друг друга слышать и цивилизованно вырабатывать совместные решения. Как бы ни распределились голоса, кого бы ни избрало большинство делегатов, пожалуйста, пусть каждый и каждая из вас чувствует себя спикером своих избирателей. Теперь вы не просто отдельный представитель демократических сил, вы не просто представитель своего списка, вы представляете Координационный совет. Подумайте, уважаемые коллеги, что хорошего, позитивного, информативного несут в себе ваши слова и поступки, в первую очередь для белоруса. Мы должны нести людям не только поддержку, не только мотивацию и уверенность в победе, но также работать и решать их конкретные проблемы. За эти годы было очень много трудностей, и сейчас не будет простых путей, не будет быстрых решений, но мы должны продолжить борьбу за дело, которое считаем справедливым, за свободу и независимость нашей страны. Я надеюсь на вашу поддержку и обещаю, что приложу все усилия, чтобы наша совместная работа была слаженной, а Координационный совет сильным і устойчивим. Дякую. Живе Білорусь. Дякую великі. Ровно 10 хвилинов. Дякую, що уклалися в регламент. Зараз нагадаю, згодно нашій повестці регламенту, час адказаў на пытанні.
да кандыдатаў. На пытанне адводзіцца 2 хвіліны, на адказ да 3 хвілінаў. Калі можна ўкласціся хутчэй, это было бы цудоўна. Бачу 4 рукі. Паслядоўнасць тут ужо памянялась, напэўна, хтосьці здымал руку, таму Пробачте, а можна мяне ўперад? Я выпадкова зняла руку, калі Александр дазволіць. добра. Так, бачыў, Елізавета, што у вас была першай. Калі ласка, тады. Дякую, Елизавета Прокопчык, «Моладзевы наступ». У меня такое пытанне да Анжелікі. Дякую, па-першае, конечно ж, за выступ. Але якое ваше меркаванне, чаму так сталася, што вы адзіная кандыдатка на пасаду спікера у гэтым скліканні? Дзякуй за пытанне. Ну, я магу адказваць толькі за сябе. У мяне ёсць жаданне, ёсць бачанне. Я лічу, што ў мяне ёсць здольнасці для таго, каб стаць спікерам каардынацыйнай рады. І, ну, увогуле, канешне, я люблю здаровую канкурэнцыю. Я б хацела, каб было шмат кандыдатаў. Я не магу сказаць, што я адзіная кандыдатка. У нас яшчэ ёсць кандыдат заяўлены ад спіса еўрапейскага выбара. Гэта паважаная Стася Глінік. Таму ну вось 2 кандыдаты. За сябе магу сказаць, у мяне ёсць жаданне і сілы. Дзякуй. Наступны, Александр. Добрый вечер, уважаемые делегаты. Калі дазволіце, шмат чаго хочацца сказаць, але трэба быць канструктыўным. Таму я задам адразу 3 пытанні, але я укладуся ў дзве абазначаныя хвіліны. Гэта пытанне я задаю ўжо некалькі тыдняў так званай кабінетнай большасці. Першае пытанне. Калі будзе завершана стварэнне грамадскай палаты НКО? Я нагадаю, дэлегатам у нас зараз 80, а не 110, таму што па згодзе паміж Координацыйнай рады АПК і офісам 30 месцаў было адведзена для прадстаўнікоў НК без права голосу. Калі гэта будзе завершана? Другое пытанне. Калі адбудзецца справаздача прадстаўнікоў АПК перад дэлегатамі Координацыйнай рады? Нагадаю, такая опцыя прапісана ў статуце, і летась такая справаздача прайшла напярэдадні канферэнцыі «Новая Беларусь». По вынікам кіраўнік кабінета Светлана Ціхановская прыняла кадравыя рашэнні. Калі адбудзецца гэтая справаздача? І трэцяе пытанне. Калі будзе абмеркавана і зацверджана стратэгія 2025 года? Таксама нагадаю, да выбару як бы прэзідэнта засталося ад 7 до 10 месяцаў, і яшчэ двух крыжыкаў нам народ не даруе. Таму вось такія 3 пытання. Буду ўдзячны, калі адкажуць і Анжеліка, і потым адкажа Стася. Гэта пытанне ад блока Прокоп'ев Егоров і ад фракцыі «Беларусы». Дзякуй. Дзякуй вялікі. Нягледзячы на тое, што Добрый дзень, паважаны Александр. 3 хвіліны. Выбачаюся. Калі ласка. Так, дзякуй вялікі за пытанне, але вы пытанне задалі кабінетнай большасці. Не ведаю, гэта такое некае як бы словаспалучэнне, якое вы зараз ужылі, але калі вы запытаеце мяне як кандыдата, як прадстаўніцу спіса каманда Латушкі і Рух за свабоду, то я магу сказаць шчыра, што наша пазіцыя па гэтых пытаннях наступная. Што касаецца грамадзянскай палаты, гэта вельмі важнае пытанне, і яно будзе завершанае, але перш за ўсё мы павінны структурызаваць працу каардынацыйнай рады асноўнага склада. Мы павінны зразумець, якія зараз трэба наладзіць працэсы, каб пачаць працаваць эфектыўна, і тады я упэўненая на 100%, што мы будзем вырашаць таксама пытанне і грамадзянскай палаты. Што датычыцца справаздачы, то я разумею, што гэтая добрая як бы такая ініцыятыва і увогуле наша праца па тым, як мы будзем прымаць справаздачу ад аб'яднанага пераходнага кабінета, яна будзе працягнутая. Я яшчэ не магу адказаць, калі гэта можа быць у гэтым годзе, але калі я размаўляла менавіта з вашым калегам, нашым калегам-дэлегатам з вашага спісу Андрэем Ягоравым, ён казаў аб тым, што такую справаздачу неабходна было б зрабіць у наступным годзе перад канферэнцыяй «Новая Беларусь», не ў гэтым годзе. Таму мы ўсе разумеем, што і выбары трохі пазней прайшлі, чым гэта планавалася, таму, можа быць, мяне Андрэй
неяк дапоўніць у гэтым пытанні. Але наша пазіцыя і моя менавіта, што такая справаздача павінна быць, і гэта правільная практыка. Што датычыцца стратэгіі на 2025 год, то вы ведаеце, што я ўжо казала гэта ў сваёй прамове, мы павінны яе выпрацоўваць разам. Гэта павінна быць стратэгія, якую выпрацуе і каардынацыйная рада, і аб'яднаны пераходны кабінет, і офіс Святланы Ціханаўскай, і іншыя суб'екты і ініцыятывы, якія будуць гатовыя гэта рэалізоўваць у будучыні і ўсе разам працаваць эфектыўна. Не толькі казаць, але і працаваць. Дзякуй. Дякую вялікі. Наступнае пытанне ад Паўла. Добрый день, Павел Тирашкович, «Наша справа». У меня два коротких питания. Первое. Знову будем менять статут. Это першае пытанне. Другое пытанне. Асноўная праца Координацыйнай рады, як любого парламента, гэта праца ў камісіі. Якія камісіі вы бачыце у Координацыйнай радзе 3 і які механізм іх стварэння? Знізу ці зверху? Дзякуй. Дзякую вялікі. Калі ласка, адказ до 3 хвілін. Дзякуй. Так, ну, калі я кажу пра пашырэнне паўнамоцтваў каардынацыйнай рады, то я маю на ўвазе, перш за ўсё, больш паглыбленыя ўзаемаадносіны з пераходным кабінетам і з офісам Святланы Ціханаўскай. Я лічу, што на пляцоўцы каардынацыйнай рады павінны выпрацоўвацца такія і ўжо не парады, а стратэгічныя нейкія дакументы на нашай пляцоўцы, якімі будуць карыстацца ўсе дэмакратычныя сілы, ну, таму што ў нас вось зараз менавіта такі прадстаўнічы выбарны орган, і я лічу, што гэта вельмі правільная будзе практыка. Так, і, канешне, як я і казала, гэта уплыў на фармаванне аб'яднанага пераходнага кабінета, на яго прадстаўнікоў і чальцоў. Гэта вельмі важна, і ў гэтым мы павінны працаваць разам яшчэ больш эфектыўна, таму што, ну, як я ўжо казала, нават легітымнасць кабінета будзе толькі расці ад таго, што нашыя прадстаўнікі будуць выбарнымі праз каардынацыйную раду. Вось. І другое пытанне было аб камісіях. Так, ну, канешне, яшчэ вось такая узгодненая стратэгія палітычная каардынацыйнай рады, а гэта таксама вельмі важнае пытанне фармавання камісій, яно будзе, ну, ужо толькі па ўзгадненні ўсімі спісамі. Так, камісій можа быць, мы ведаем, што могуць быць камісіі ў розных сферах, але, канешне, мы бачым, што любая ініцыятыва, і гэта не важна, і што значыць зверху ці знізу. Мы ўсе дэлегаты, і мы можам прыйсці з добрай ініцыятывай, ужо прапрацаванай, з добрай праграмай, і сказаць, якія ў нас добрыя ёсць рэсурсы на яе рэалізацыю, і гэта будзе заўсёды разгледжана, выстаўлена на галасаванне згодна нашым працэдурам, і калі гэта будзе адпавядаць нашай агульнай стратэгіі, то будзе прынята. Дзякую, Юрай. Выбачаюся. Дзякую вялікі. Калі ласка, наступнае пытанне, Марыя. Добрый день, вечер. Мария Ефимова, «Европейский выбор». Дякую, Анжеліка, выдатная прэзентацыя. У сваёй прэзентацыі вы казалі, што вы выдатна ведаеце беларускую мову. Чаму вы вырашылі да нас данесці інфармацыю на расійскай, і на якой мовай вы будзеце карыстацца на сваёй пасадзе, калі вас абяруць? Дзякуй. Ну, ведаеце, дзякуй за пытанне. Я карыстаюся ў жыцці і беларускай мовай, і расійскай мовай. Не хачу таксама прыніжаць тых, хто у нас таксама ў каардынацыйнай радзе ёсць людзі, якія ўвогуле толькі на рускай мове размаўляюць. Таму, ну, я так вырашыла на расійскай мове зрабіць свой выступ, і магу адказаць
любое пытанне на беларускай мове. Скончыла Несвіжскую беларускую гімназію, вельмі люблю сваю родную мову, таму не шукайце тут ніякіх падводных камянёў. І плюс я лічу, што нас яшчэ глядзяць там і ў Беларусі, а ведаеце, хай нас глядзіць і прапаганда, і хай яны чуюць і вельмі добра разумеюць тое, што мы да іх хочам данесці. Дзякуй. Дякую вялікі. Наступнае пытанне ад Андрэя Ягорова. Добрый дзень, дзякуй за прэзентацыю. Ну, тут мяне ўзгадалі адносна слуханняў з аб'яднаным пераходным кабінетам. Я думаю, што такія слуханні мусяць адбывацца кожны год, гэта мусіць быць штогадовая справаздача, то яны мусяць правесці ў гэтым годзе. Канешне, пажадана зрабіць гэта да канферэнцыі «Новая Беларусь». У мінулым годзе рашэнне Святланы Ціханаўскай і аб'яднанага пераходнага кабінета пра слуханні, у тым ліку рашэнні Каардынацыйнай рады пра гэта былі прынятыя ў канцы чэрвеня, і мы паспелі рабіць гэтыя слуханні. Я не ведаю, ці гэта можна будзе зрабіць у гэтым годзе, але прынамсі, я думаю, да, канферэнцыі «Новая Беларусь», але я прынамсі думаю, што было б варта, каб справаздача была у гэтым годзе, а не ў наступным годзе. І пытанне, уласна, пра іншае, што вы з'яўляецеся саветнікам у нацыянальным антыкрызісным урадзе Паўла Латушкі, і, адпаведна, з'яўляецеся супрацоўнікам офіса, дзе спадар Латушка з'яўляецца начальнікам, і адначасова спадар Павел Латушка з'яўляецца намеснікам у кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, а вы зараз будзеце абраныя спікерам Каардынацыйнай рады. Гэта стварае, ну, пэўны канфлікт інтарэсаў у гэтай сітуацыі. Ці збіраецеся, што вы што-небудзь рабіць з гэтым канфліктам інтарэсаў? Дзякуй вялікі. Адразу адрэагую на тое, што вы казалі пра слуханні. Ведаеце, ну, можа быць, я так зразумела не так у той, як бы тым разам, калі вы казалі пра справаздачу. Я згодная поўнасцю, што такія слуханні трэба праводзіць кожны год, але вы бачыце, як у нас все непроста з таймінгам. Па-першае, выбары былі праведзены нашмат пазней, чым мы ўсе чакалі. У нас вельмі няшмат часу было на тое, каб прывесці ў парадак зараз нейкія нашыя працэдурныя пытанні. Вы ведаеце, што мы шмат тут спрачаліся і за статут, і за іншыя стратэгічныя такія важныя пытанні для пачатку працы Каардынацыйнай рады трэцяга склікання. Таму я не думаю, што да канферэнцыі «Новая Беларусь» можна падрыхтавацца, але, ну, як бы, the sky is the limit, як кажуць наши заходнія партнёры, так, мы можам і такіх высот, як бы, дасягнуць па таймінгу. Другое, вы кажаце пра канфлікт інтарэсаў. Ну, тут я заўсёды кажу, што чалавек не прыходзіць кудысьці у нас за нейкімі новымі мандатамі ці пасадамі. Я шчыра ад усяго сэрца ішла ў Каардынацыйную раду для таго, каб усё, што я магу зрабіць, усю сваю, як бы, душу, усю сваю прафесіянальны свой увесь досвед аддаць людзям. Я і праўда вельмі веру ў тое, што магу і сама атрымаць вельмі цікавую ў наш непросты час працу і развіццё, і з іншай стараны зрабіць свой такі сур'ёзны ўнёсак у тое, каб развіваць нашыя беларускія дэмакратычныя сілы. І, ну, я лічу, што я такі чалавек, які заўсёды вакол сябе аб'ядноўвае, і тут я лічу, што у мяне ёсць жаданне і здольнасць да таго, каб працаваць у Каардынацыйнай радзе і менавіта, як кажуць, тушыць гэтыя пажары, бо, ну, насамрэч такая ёсць у мяне у характары маім, як бы, здольнасць, так? Ну і плюс у нас жа каманда, а не армія, таму чаму не? Як бы, калі гэта будзе нейкае пытанне канфлікта інтарэсаў, то нават і Павел Павлович ніколі не будзе настойваць на тым, каб нейкія парушаць нормы, і не дай Бог. Не, я ведаю, што наши людзі, усе, хто ішлі ад нашага спіса, і Павел Латушка, і Юрась Губаревич, і Владзімир Остапенко, усе ішлі з тым, каб не па мандаты новыя ісці, новыя пасады, а для таго, каб дзяліцца сваім досведам
і несці нешта добрае у нашу агульную справу. Калі будзе нейкі канфлікт, то мы будзем все вырашаць разам. Дякую вялікі. Бачу, яшчэ одно пытанне ад Владзіміра ёсць. Так, ну тут, конечно, с одного боку хотелось там наконт комунікацыі якраз по курэйчыку пагаварыць, да, наконт нетаксічнай камунікацыі, але как бы пытанне пакуль іншае, да, гэта наконт міжпарламенцкага супрацоўніцтва, вось таго, што прагучала, чым гэта мусіць адрознівацца вот ад групы, ну, вось гэтых парламенцкіх групы за дэмакратычную Беларусь. Гэта штосьці, ну, у якім выглядзе гэта мусіць быць, гэта штосьці новае, нейкія пагадненні кімсьці аб чымсьці, ну, то бок, гэта, ну, гэта само прадстаўляе, да, які фармат. Так, Владимир, дякую. тут на початку нагадаєте, ви від списа «Наша справа». Так. Дякую. Так, все так, добре. Як я ўжо казала, мы павінны далей наши як бы адносіны міжпарламенцкія далей пашыраць, і гэта менавіта вось гучаць зараз такія прапановы, што мы, як каардынацыйная рада, таксама павінны рабіць нейкі свой унёсак у гэта. І гэта найважнейшы такі наш напрамак дзейнасці, таму што мы сябе пазіцыянуем як інстытут, як парламент беларускіх дэмакратычных сілаў. І, як я ўжо і казала, мы можам вось з такіх першых крокаў канкрэтных рэалізаваць слуханні у парламентах наших краін-сяброў, як Польша, Чэхія, Літва, Эстонія, так? Ну, і там прапанаваць менавіта такія прапановы даць дзейнічаючым уладам, каб гэта ўжо знайшло сваё адлюстраванне ў іх дзейнасці. То есть краіны, нашыя партнёры, якія нашыя стратэгічныя партнёры, яны павінны вырабатаць конкретный план падтрымки беларускіх дэмакратычных сілаў. Я лічу, што гэта вялікая, шырокая сфера працы, і тут месца хопіць усім. І каардынацыйная рада павінна быць нумар 1 у гэтым. Гэта міжпарламенцкае супрацоўніцтва. Таму парламент будзе працаваць з парламентам. Дякую. Дякую вялікі. Наступнае пытанне, Владзімір. Няма гука. У Владимира Остапенка была рука, но не чуем. Не, зараз пачуеце. Дякую, Юрий. Я хочу павіншаваць усіх прысутных з першым паседжаннем. У сябе таксама з першым паседжаннем Координацыйнай рады нарэшце мы сабраліся. А по-другое, у меня питание за увагу по ходу введения. Мы маем разумение, что мы включаем камеры, когда мы размовляем друг с другом, в публичной просторе, или нехто задає питання. Дякую. Это до мяне питання? Ні, это питання до попереднього з удзельніками. Я глядел на барашка на экране и не разумел, кто вообще каже и что каже, да? Я думаю, что это не вельмі корректно в адносінах до тых, хто удзельнічаў у публічных слушаннях. У нас нема секретных членцов Координацыйнай рады, я так разумею, усе публічныя асобы, не? Дякую. Вось, дякую, Владимир Аркадьевич. Гэта вельмі добры камент з вашага боку, таму што я, калі зайшла першы раз у чат Координацыйнай рады, я здзівілася, як там як бы дарослыя людзі падпісаныя. Я не ведаю, мы ж зараз ужо ўсе публічныя і можам падпісацца альбо создаць новы аккаунт. Нічога нам не перашкаджае, каб падпісацца сваім імем. Для таго, каб там, тым больш ужо адкрытыя гэтыя чаты, каб там нас бачылі людзі, як мы цывілізавана размаўляем. Бо калі які-небудзь там чабурашка з чалавекам-павуком пачынаюць паміж сабой спрачацца, то гэта выглядае як дзіцячы садок. Я выбачаюся за такія словы, але насамрэч гэта мяне так проста уразіла на пачатку дзейнасці. Дякую вялікі. Спадзяюся, адказ быў атрыманы. Калі ласка, Алесь.
Добрый день, Олесь Слабко, «Молодзевы наступ». Дякую вялікі, Анжеліка, за прэзентацыю. Так, прабачце, хтосьці уключыў яшчэ мікрофон. Так, фоновый гук есть, калі ласка, перапроверьте. Так, дякую вялікі. Все-таки хотел бы трошки поправить наконт кандидатуры. Стася Глинник, кандидатка на посаду віце-спікера, і выборы спікера і віце-спікера у нас ідуть на безальтернативній основі. Конечно, калі б заставалася рэйтынгавая сістэма галасавання, то вы б якраз таки былі б абедзве у адных і тых жа умовах выбарах, і одна могла стаць спікерам, другая віце-спікерам, але сталася як сталася. Але пытанне такое, калі так атрымаецца, што будзе галасаванне ці за вашу кандыдатуру, ці супраць, калі так атрымаецца, што вы не наберэце неабходную колькасць галасоў, не будзеце падтрыманыя, ці пойдзеце вы на наступны этап галасавання, напрыклад, калі будзе іншае галасаванне, ці здымеце сваю кандыдатуру як непадтрыманую? Вось такое пытанне. Дзякую. Дзякую, Алесь. Ведаеце, ёсць працэдуры, і па гэтых працэдурах вы ведаеце, што чалавек можа некалькі разоў падавацца, так, але я лічу, што я чалавек амбітны, і я чалавек здольны і вельмі смелы і мужны. І я гэта кажу ад шчырага сэрца. Я не абяцаю, што будзе вельмі лёгка і нейкія простыя рашэнні. Канешне, я яшчэ не працавала ў каардынацыйнай радзе, але ў мяне ёсць жаданне, ёсць энергія. Калі каардынацыйная рада вырашыць, што я патрэбная як спікер, то я з задавальненнем возьму на сябе гэтую ролю. І у мяне тады таксама пытанне, хто перашкаджаў людзям падацца на ролю спікера, як бы сёння можна было б таксама падаць свае кандыдатуры. Я не ведаю, я сябе падала, і я магу адказваць за сябе. Шчыра хачу толькі эфектыўна працаваць, і ўсіх запрашаю таксама працаваць разам. Бо я, ведаеце, як казаў Бернард Шоу, я не люблю змагацца, я люблю перамагаць. І асабліва не люблю змагацца адно з адным. То я прапаную працаваць разам. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Калі ласка, спадарня Роза. Как меня видели, что это я, а не кто-то другой. Наша справа, Роза Турарбекова, кто не знает, пожалуйста, еще раз познакомимся. У меня вопрос не к кандидату, у меня вопрос сейчас к ведущему, потому что я этот вопрос написала в чате, ответа я не получила. По какому-то регламенту, я не поняла по какому, определяется, что в прениях могут принимать участие только 2 человека от списка. Я не получила ответа на вопрос. Это норма или это, Юрий, вы сами такое придумали? Я просто не получила ответ на вопрос. Извините, пожалуйста, Анжелика, это был вопрос не к вам. Так, давядзецца паламаць прыняты нами рэгламент, бо пытанні мусілі быць да кандыдата. Не, гэта не я придумал, гэта рашэнне каардынацыйнай рады, па якім было праведзена галасаванне цягам 24 гадзінаў на пачатку бягучага тыдня. Калі ласка, сачыце за анонсамі і пытаннямі, якія выносяцца на галасаванне, читайце спасылкі. И тады... Юрий, я просто ждала вашего ответа в чате. Этого можно было бы сейчас избежать, в чате чтобы не я занимать... отказал, но, на жаль, не Я могу. не видела. Я не видела. Отказ есть у меня там. Так, я гляжу, что блок с пытаннями и отказами у нас завершаны. Дякую всем великим, кто принял удел у этой дискуссии, задаванні пытанняў, і дзякуй кандыдатцы за адказы. Далей, згодна нашага зацверджанага рэгламента, я спасылаўся, агучу на гэты раз, каб не ўзнікала пытанняў. Ідзе блок з выступамі ў абмеркаванні. Кожны выбарчы спіс можа прадставіць 2 удзельнікаў для выступа ў абмеркаванні, і кожны выступ абмяжоўваецца 3 хвілінамі. Пасля гэтага будзе час на заключнае слово кандыдаткі.
Калі ласка, таксама давайте у порядку поднятой руки. Не бачу поднятых рук. Напевно, так, ёсць все ж таки. Две. Тому у порядку черговости, калі ласка, господарыня Роза. Спасибо. Значит, ну просто, Юрий, на будущее имейте в виду, что, может быть, тормозит Wi-Fi и не всегда вас вовремя слышно, поэтому вам надо будет как бы подождать, наверное, хотя бы полминуты, чтобы было видно, да, и чтобы до людей как бы донесся ваш звук. Значит, относительно той программы, с которой выступила сейчас Анжелика, у меня были вопросы, кто-то задавал из тех, кто задавал вопросы. И, к сожалению, мы, в общем и целом, мне кажется, не получили ответы, поэтому я в этой связи хочу сказать относительно конфликта интересов. Конфликт интересов не определяется тем, что в каких вы отношениях находитесь с Павлом Латушкой или с Александром, или еще с кем-то, и там с какими-то там персонами. Анжелика, вы собираетесь стать спикером Координационного совета, ваша позиция должна быть максимально независимой и нейтральной. И в этой связи вопросы насчет конфликта интересов будут возникать не только сейчас, но и в целом в будущем неоднократно. Поэтому конфликт интересов определяется в первую очередь вашей позиции, какую вы позицию занимаете. Да, я вспомнила, кажется, это Андрей, да, Егоров задавал вопрос. Вот, поэтому, Анжелика, я бы хотела, чтобы все-таки при ответе на этот вопрос или, возможно, в будущем вы бы рассмотрели вопрос о каком-то дистанцировании от ваших там, я не знаю, каких-то там служебных отношений. Каким-то образом это должно быть сформулировано, потому что, с моей точки зрения, ответ прозвучал неубедительно, и он как бы неубедительно прозвучал по сути, не в смысле ваши отношения с Павлом Латушкой или какая ваша позиция в НАО, а в целом она прозвучала неубедительно, потому что конфликт интересов – это в первую очередь вопрос формальных позиций, а не вопрос неформальных отношений. Поэтому, пожалуйста, на будущее, как бы вот с моей стороны, такое замечание. Насколько понимаю, сейчас я имею право говорить именно замечания, а не вопросы, да, Юрий? Да, хорошо. Так, это выступы Да. на 3 хвилины, нагадую. Это я помню. Пожалуйста, не задерживайте меня, мое время не занимайте. Второй момент, Анжелика, что бы мне хотелось сказать, что в первую очередь, с моей точки зрения, вам, как возможному будущему спикеру, наверное, не стоит забывать о том, что это репрезентативный орган, а не исполнительный. Дела – это прекрасно, но в первую очередь мы представляем интересы. Вот это самое важное. И мне кажется, на будущее, Анжелика, если вы будете спикером избраны, то вам нужно будет в определенном смысле дистанцироваться так или иначе от всех фракций и как бы быть над схваткой. Вот каким образом вы собираетесь выполнять эту роль, это даже не вопрос, это скорее такой повод для размышления, как говорится. Потому что, исходя из той ситуации, которую мы видим сейчас, конфликт присутствует, он как бы не регулируется. Этот конфликт тот, с которым вы будете иметь дело, и вам придется каким-то образом его, если не регулировать, то, по крайней мере, каким-то образом положительно канализировать. И при всем при этом не быть, как это сказать, откровенно на чьей-то стороне. Ну, это мой такой совет, если позволите, и рекомендация. Спасибо большое, Юрий. Я надеюсь, что я не превысила положенные мне 3 минуты. Так, абсолютно вклалися в термін. Дякую. Нагадую, що адказаў тут не будзе, это выступы. Калі ласка, Тетяна, наступная. Вітанішки всем. Вибачте, если у меня тут шумно, но у меня в доме нема світла, тому я тут на природе, на берегу Днепра, со всеми вами. У меня в данном случае нет каких-либо больших вопросов к Анжелике, тем более, что я, в принципе, понимаю, что спикер КС должен обладать определенными ключевыми качествами, которые я считаю, что у нее есть. Ну, по крайней мере. Единственное, что я бы хотела, если у нас прения и пожелания, значит, чтобы вот эти наши все антикризисные вопросы, у нас получается сегодня только 2 изначально кандидата, и этот цветник. Вот.
такая и революция с женским лицом, и КС у нас с женским лицом, и спикер, и вице-спикер. В общем, мы на пункте. Я бы хотела пожелать, чтобы все-таки мы все действовали резче немножечко, не в плане дискуссии, а в плане ответа на вопросы, потому что их будет много. И еще пожелание к Анжелике, это чтобы вы смогли ускорять все процессы в КС, потому что невыносимо долго происходит то, что нужно делать быстро. Мы на третий день так и не сделали заявление по российским ударам в Украине. Я подготовила здесь, в Украине, коммуникации и так далее. И я понимаю, что выбор спикера – это важно, безусловно, но у нас вчера был целый день, и сегодня полдня, и ничего не произошло. И вроде все проголосовано, и вроде все не против, и опять тишина. Поэтому наш список, он за все-таки более такие, хотя бы на второй, на третьей передаче ехать, не на первой. Иначе мы ничего не будем успевать. Да? Спасибо большое. Дякую велике. Артем наступний. Так, вялікі дзякуй. Я бы хацеў пракаментаваць выказванні Розы Маратаўны наконт таго, што Анжэліка павінна дыстанцавацца ад усіх спісаў. Усё ж такі Анжэліка шла на выбары ў каардынацыйную раду ад спісу, і калі мы сябе кажам, што мы протапарламенtsкі орган, то я не бачу сітуацыі, што спікер ад партыі, якая заняла нейкую частку ці нейкай кааліцыі, ён потым сыходзіў з гэтай партыі ці са сваёй фракцыі і дыстанцаваўся і займаў нейтральную пазіцыю. Усё ж такі, калі мы протапарламенtsкі орган, то Анжэліка займае гэтую пасаду рашэннем кааліцыі ці часткі дэлегатаў, якія за яе прагаласавалі ў тым ліку. Вось. Што тычыцца канфлікта інтарэсаў прафесіянальных, я думаю, Анжэліка потым адкажа на гэта пытанне больш канкрэтна. Я думаю, што гэта магчыма абмеркаваць, таму вось не буду за яе казаць. Але што тычыцца вось гэтага каментара, дыстанцавання ад спісу, я ўсё ж такі не магу пагадзіцца. Дякую вялікі. Калі ласка, Павел. Кароткі выступ, і даруйце, Анжэліка, дастаткова, ён будзе крытычны, таму што я вам задал два канкрэтных пытання аб пашырэнні паўнамоцтваў, аб спісе камісіі, і, на жаль, я не пачуў канкрэтных адказаў. І яшчэ адзін такі момант. Вы тут ужываеце ангельскую мову, я таксама спрабуем deeply impressed вашим CV і тымі пасадамі, якія вы займалі раней, але я не бачу сярод гэтых пасад, каб у вас быў досвед кіравання не бізнес-структурай, не нейкай структурай НКО, а менавіта кіраваннем парламентам. Я не до таго, што вы не можете стать спикером парламента. Я спадзяюся, что вы навучыцеся ім быць, і вам прыйдзецца вучыцца і вельмі хутка авалодаць гэтай сітуацыі, што мы не вертыкальная структура, а структура гарызантальная, і тыя прыёмы і метады кіравання, якія дазволены ў бізнесе, яны тут не праходзяць. І тое, што тычыцца канфлікта інтарэсаў, ён сапраўды ёсць, і колькі б там не казалі аб магчымасці спалучэння пасад у парламенце і ў выканаўчай уладзе, але каб убачыць, каб спікер парламента быў падначаленым прэм'ер-міністру, гэта абсалютна немагчыма. Таму я не проста задаю пытанне, а я заклікаю вас зрабіць выбар. І тут вельмі шмат казалі, які дрэнны быў спікер Егоров, але калі Егоров стаў спікерам, першае, што ён зрабіў, ён выйшаў з офісу Светланы Тихановскай. Дзякуй. Дякую вялікі. Наступны выступ ад Марыі Ефімовай. Мария Ефимова, «Европейский выбор». Я просто хочу поддякивать Анжелике, тому что гэта адзіная кандидатура, кто выдвинуўся
і гэта вельмі смелы крок, потому што я бачу зараз, што шмат агрэсіі, шмат негатыву і не вельмі шмат пазітыву. Спадарства, гэта вялікая адказнасць быць спікерам, і я жадаю проста Анжэлікі халоднай галавы і поспехаў, калі яе бяруць. Дзякую. Дякую. Дякую. Дзякую всім выступоўцам. Я гляджу, што больш рук і заявак на выступы няма, таму зноў-такі згодна нашага рэгламента ёсць час у кандыдаткі на заключныя словы да 3 хвілінаў. Калі ласка, Анжэліка. Так, дзякуй вялікі ўсім, калегі, паважаныя каляжанкі. Вялікі дзякуй і за вашыя пытанні, і за вашу крытыку, і канструктыўную крытыку. Для мяне вельмі важна пачуць кожнага сёння. Прапановы і крытыка – гэта ўсё штурхае нас і мяне штурхае наперад. Я разумею, што амаль 40% дэлегатаў ужо працавалі ў каардынацыйнай радзе, у вас ёсць досвед. І я ўдзячная за тое, што кожны з вас стараецца ўнесці нешта пазітыўнае, карыснае, нават вось гэтую крытыку. Я вельмі ўдзячная за яе. І буду шукаць адказы на ўсе гэтыя пытанні разам з вамі. Нам трэба слухаць адзін аднаго, каб эфектыўна працаваць, і я веру, што ў КР прыйшлі людзі, якія імкнуцца не да таго, каб атрымаць дадатковыя мандаты ці пасады. Мы прыйшлі, каб працягваць нашу працу і нашу барацьбу. Шчыра скажу, мы ўсе заадно, і ў нас адзіная мэта. Таму вось такіх канфліктаў я не бачу. Што тычыцца прафесіянальных канфліктаў, то іх можна вырашаць. Я чалавек увогуле незалежны, і я сама сябе забяспечваю, таму калі гэта будзе тычыцца нейкіх прафесіянальных канфліктаў, то мы іх вырашым. Гэта 100%, я магу сказаць. Таму я, як і казала, не люблю змагацца адно з адным, люблю перамагаць. І я веру, што разам мы пераможам. Не ведаю, вось некаторыя калегі мне заўважылі, што я тут карыстаюся англійскай мовай і нават часта выкарыстоўваю цытаты амерыканскіх палітыкаў, але ведаеце, так і ёсць. Я лічу, што ЗША і нашы заходнія партнёры, яны, гэта ёсць аплот дэмакратыі, а мы зараз вучымся. Мы 30 гадоў жылі пад дыктатурай, і цяпер гэта наш час вучыцца ў нашых стратэгічных партнёраў дзяржаў. Таму вось ёсць яшчэ такая добрая сучасная беларуская прымаўка, якую мне неяк давялося пачуць нядаўна. Беларусы ніколі не паварочваюць назад. Калі ім трэба ісці назад, яны паварочваюцца на 180 градусаў і ідуць наперад. Таму я всім нам жадаю заўсёды ісці наперад для таго, каб вярнуцца на нашу радзіму, у незалежную дэмакратычную Беларусь. І вораг у нас адзін, давайце гэта памятаць. Я заклікаю ўсіх да плённай і эфектыўнай працы разам. Дзякуй. Дзякуй вялікі. На гэтым першая частка пункта порядку дня об абранні спикера и вице-спикера вычерпана. Нас чакае другая частка. Это проведение в таким же самом формате слуханняў на позицию вице-спикера. Коротко дам даведку, як будзе далей адбывацца працэдура абрання. Пасля того, як мы завершым сённяшнюю сессию, секретариат вынесе кандидатуры для голосования. Голосование будет отбываться тягом 24 гадзінаў у адмысловым телеграм-канале Координацыйнай рады. Тому прошу всех засяродзіцца яшчэ, знайсці час для важного блока по пытанні абрання віце-спікера. Зноў-такі згодна з дадзенымі сакратарыята, якія паступілі, у нас ёсць одна кандыдатура на гэтую пасаду, это Стася Глінік. По рэгламенту сённяшняго паседжання яна мае 7 хвілінаў для
выступа, і далей мы зноў пройдзем з блокам пытанняў, адказаў і выступаў у абмеркаванні. Калі ласка, Стася, вам слова. Дякую, вялікі Юрый. Вітаю ўсіх, шаноўнае гаспадарства, паважаныя чальцы Коордынацыйнай рады, паважаныя гледачы. Я вельмі коротка пра сябе распавяду. Больш сёння хачу скупіцца на мэтах і задачах, якія я бачу перад Коордынацыйнай рады, і якім я планую спрыяць у выпадку, калі вы за мяне прагаласуеце, і я буду абраная на пазіцыю віцэ-спікеркі. Я амаль 10 год працую з рознымі НДА, як праектны-менеджер, як каардынатар, часам як валанцёр. У 2020 годзе мы з прысутным тут Алесем Лапко разам заснавалі беларускі моладзевы хаб. І ад менавіта беларускага моладзевага хаба я была накіравана дэлегаткай Коордынацыйную раду папярэдняга склікання другога. Зараз я з'яўляюся чальцом міжнароднай каманды офіса Светланы Ціхановскай і персанальнай асістэнткай Светланы Ціхановскай. Я б цяпер хацела пагаварыць пра нас. Коордынацыйная рада перажывае важны этап развіцця. У яе склад увайшло шмат новых людзей са сваімі ідэямі, экспертызай, жаданнем працаваць. Я вельмі радая, што у нас з'явілася столькі людзей, якія гатовыя столькі часу прыдзяляць Коордынацыйнай радзе і шчыльна працаваць. Мы павінны максімальна выкарыстоўваць гэтую энергію, абапірацца на рэсурс спісаў, і таксама не толькі спісак тых, хто ўвайшоў у Коордынацыйную раду, а і тых, хто не ўвайшоў, тых, хто ўдзельнічаў у спісе, і таксама знешніх экспертаў, аналітыкаў, якія зараз таксама могуць актыўна ўдзельнічаць у нашай працы. Я лічу, што толькі разам мы можам дасягнуць нейкіх вынікаў, і нам не трэба агулам прымаць такую палітыку недапушчання да працы людзей, якія заахвочаныя у тым, каб працаваць. Я не стамляюся паўтараць, што галоўна Коордынацыйнай радзе гэта тое, што здаецца відавочным з назвы, але не ўсё ж такі складваецца ўражанне, што не заўсёды відавочна, але, на мой погляд, у Коордынацыйнай радзе найбольш важная каардынацыя. Каардынацыя паміж палітыкамі, грамадзянскім сектарамі, паміж прадстаўнікамі розных структур дэмакратычных сілаў, каардынацыю са знешнімі партнёрамі. І мы мусім дасягнуць этапу, калі ўнутраныя працэсы будуць наладжаныя такім чынам, што больш не будуць займаць увесь рэсурс Коордынацыйнай рады. Неабходная распрацоўка і падпісанне малой канстытуцыі дэмсілу, якая дапаможа змяншаць канфлікты і працаваць разам. Я маю на ўвазе дакумент сумесны дамовы з офісам і з кабінетам. Гэты будзе дакумент, які будзе забяспечваць правілы і нормы нашай сумеснай дзейнасці, што зробіць яе больш празрыстай і прадказальнай. На міжнароднай арэне Коордынацыйная рада мае магчымасць павысіць свой статус праз дэлегацыю парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і працяг працы ў кантактнай групе і кансультатыўнай групе. Таксама мусіць быць працягнуты стратэгічны дыялог з США. Трэба зразумець, як зараз выглядае сітуацыя з ім і што патрэбна, каб аднавіць гэтую працу, зрабіць яе больш эфектыўнай. Гэта не толькі магчымасць вырашыць бягучае пытанне, гэта ўсё ўмацаванне пазіцыі беларуса ў свеце адзін з неабходных шляхоў для захавання незалежнасці нашай краіны. Проста зараз я знаходжуся ў Брусэлі, дзе ў межах Акадэміі ўсходняга партнёрства мы абмяркоўваецца еўрапейская будучыня для Беларусі. В сітуацыі, калі пытанне Беларусі становіцца геапалітычным, я бачу неабходнасць працягваць шчыльную працу з заходнім светам і абіраць еўрапейскі шлях развіцця, каб не згубіць нашу краіну і не стаць Расіяй. Галоўная задача гэта вярнуць павагу і рэпутацыю Коордынацыйнай рады як абранага прадстаўнічага органа. Гэта магчыма толькі праз канструктыўную працу на карысць беларускага народа. Мы павінны быць прыкладам адзінства, эфектыўнасці, каб кожны грамадзянін адчуў, што яго голас мае значэнне і што мы дзейнічаем у яго інтарэсах. Праца КР мусіць быць празрыстай. Да канферэнцыі «Новая Беларусь» мы павінны скончыць фармаванне кіруючага складу і пажаданна асноўных камісій. Канферэнцыя стане выдатнай пляцоўкай, каб прэзентаваць абноўленую Коордынацыйную раду і анансаваць нашыя планы на будучыню. Я вітаю кандыдатуру Анжалікі на пасаду спікеркі і гатовая падтрымліваць яе. Думаю, разам мы зможам пераадолець крызісы і выйсці на шлях канструктыўнай працы. Тут была прэтэнзія, што Анжаліка ніколі не ўзначальвала парламент. Я так разумею, што мелася на ўвазе, што Анжаліка не была ў Коордынацыйнай радзе ні першага, ні другога склікання. Я была ў Коордынацыйнай радзе другога склікання, ведаю ўсе хімбы, якія былі.
Спрабавалі мы шмат чаго выправіць на этапе працоўнай групе па статуце. Анжэліка, калі тебе патрэбны будзе досвед кагосьці, хто быў у Коордынацыйнай радзе, калі ласка, я буду дзяліцца. Таксама хочу павіншаваць усіх з плённай працай па змене статута. Варта падкрэсліць, што праца вялася ўсімі спісамі, большасць правак прымалася кансэнсусам, што сведчыць аб прыемнасці адзінасці нашай каманды, а ўсе размовы пра канстытуцыйны пераварот з'яўляюцца палітычнай спекуляцыяй. Нягледзячы на гэта, я абяцаю роўны і этычны падыход да ўсіх дэлегатаў Коордынацыйнай рады згодна са статутам. Дзякую за ўвагу, спадзяюся на вашу падтрымку на выбарах. Разам зробім больш. Дзякуй вялікі, уклаліся роўна ў час. Зараз пераходзім да блока пытанняў і адказаў. Рэгламент той жа самы. Чарговасць па паднятых руках. Калі ласка, Александр. Дякую, вялікі, Стася, за ваш спіч. Ці трэба паўтарыць 3 пытання, якія былі? Грамадская палата, слуханне ПК і план на 25 год, правильно? Супер. Чакаю адказ. Добра. Першае пытанне, тут па грамадскай палаце дазволю сабе пытанне на пытаннем адказаць, чаму на этапе распрацоўкі статута ад вашага спісу не паступіла прапановаў уключыць пазіцыі грамадскай палаты ў статут. Паважаная Стася, дамова была о том, што будзе грамадская палата не паміж спісам Егора Прокоп'ева, а паміж структурамі Коордынацыйнай рады, УПК і офісу. Таму гэта пытанне не да спіса Егора. Зразумела. Мне проста здаецца, што паколькі гэта структура, якая мусіць уваходзіць структурна, то бок гэта ж не асобны чацвёрты суб'ект, гэта падструктура Коордынацыйнай рады, яна мусіць быць адлюстраваная ў статуце. Я прапаную вярнуцца да гэтага пытання. Статут не цвёрды, можна змяняць. Нам трэба мець разуменне, як гэтая грамадская палата будзе існаваць, на якіх правілах, падставах, як у яе набіраюцца людзі, таму што тыя палажэнні, якія былі прапісаныя ў палажэнні па выбарах, дзе было пра грамадскую палату, іх недастаткова, каб разумець, як яна будзе працаваць і функцыянаваць. Давайте вернемся да гэтага пытання, абмяркуем і будзем гэта рабіць. Наконт слухання ОПК, якія праходзілі ў мінулым годзе ў жніўні, у момант, калі Коордынацыйная рада была абраная ў лютым. Дайце нам трошкі часу. Мы абраліся толькі што. Мы зараз не здольныя функцыянальна стварыць групы, якія падрыхтуюць я б сказала, глядзіце, мне проста здаецца, нам самім патрэбна больш часу, каб падрыхтаваць гэтае слуханне. Мы можам зараз заслухаць усе справаздачы прадстаўнікоў ПК, яны будуць класныя, а мы будзем выглядаць слаба, таму што у нас да канферэнцыі засталося менш за месяц. Мы не падрыхтуем ні пытанні, мы не зможам нармальна прааналізаваць працу ўсіх прадстаўнікоў, мы не сфармуем гэтыя групы. Я ўпэўнена, што слуханні трэба правесці ў гэтым годзе, але да іх трэба допрарыхтавацца. І вырашэнне кадравых пытанняў, яно ж не адбываецца толькі раз на год. Калі будзе такая патрэба па выніках слухання Коордынацыйнай рады, я ўпэўнена, што Святлана Ціханаўская да нас прыслухаецца і няма тут нейкіх дамоўленасцей раз на год толькі мяняць кабінет, калі ёсць нейкія патрэбы, альбо далучаць людзей ці там, разумееце, пра што я думаю. Наконт стратэгіі 25-го года, наколькі мне вядома, і лідары спісаў маюць дачыненне да гэтых працэсаў, і іншыя структуры маюць. Я, на жаль, пакуль тут не магу пракаментаваць, я ведаю, што ідзе камунікацыя, я ў ёй не ўдзельнічала. Спадзяюся, пачну ўдзельнічаць у выпадку, калі мяне абяруць віцэ-спікеркай, змагу тут больш сказаць. Адзінае, што я разумею, што, канешне, гэта мусіць быць кансалідаванае рашэнне. Тут ёсць пытанне празрыстасці гэтых рашэнняў, таму што мы не можам анансаваць усе нашы планы на 25 год за год. Мы ўнутры паміж сабой мусім разумець, што і як, але анансаваць іх загадзя навошта. Дзякуй вялікі. Адказы на 3 пытання занялі трошкі больш часу. Наступны Андрей, калі ласка. Дзякуй, Стася. Мне таксама прыкладна такое самае пытанне, як і да Анжэлікі Мельніковай было. Ты займаеш па пасаду памочніцы Святланы Ціханаўскай.
з'яўляешься непасрэдна падпарадкаванай Святлане. Я таксама думаю, што тут ёсць відавочны канфлікт інтарэсаў паміж гэтай пазіцыяй і пазіцыяй віцэ-спікера. Што ты збіраешся з гэтым рабіць? Тут у нас разыходзяцца погляды на гэтае пытанне. Я прытрымлівалася вашага пункту гледжання год таму і падтрымлівала год таму галасаванне супраць сумяшчэння пасаду ў Коордынацыйнай радзе, ўсё такое. І бачу вынік такога падыходу праз год. Гэта атамізацыя Коордынацыйнай рады, гэта маргіналізацыя падыходаў, гэта выключэнне Коордынацыйнай рады з працэсаў унутры дэмакратычных сілаў. Я, наадварот, лічу, што гэта пазітыўны бок, калі ў нас захоўваецца камунікацыя, калі ёсць непасрэдны кантакт, каб пазбегнуць канфлікту інтарэсу, падчас працы над статутам мы пазбавілі і спікера, і віцэ-спікера голасаў на радзе фракцыі. І голас будзе ўлічаны толькі ў межах спісу, і асобна прымаць рашэнні ні спікер, ні віцэ-спікер не будуць. Прадстаўляць пазіцыю Коордынацыйнай рады можна, я лічу, займаючы такую тэхнічную пазіцыю, як я, і ў мяне няма голаса ў офісе, я не прымаю рашэнні ў офісе, я займаю досыць адміністратыўна-тэхнічную пазіцыю. Такая ж адміністратыўна-тэхнічная пазіцыя, на мой погляд, гэта віцэ-спікерства. Я не прадстаўляю палітычную праграму Коордынацыйнай рады, гэтым займаюцца спісы, лідары спісаў і нарада фракцый. Дзякуй. Дякую вялікі. Паўла, наступнае пытанне. У меня два конкретных пытання. Вось вы кажаце, што мы да канферэнцыі павінны ўжо сфарміраваць асноўныя камісіі. Калі ласка, якія камісіі вы лічыце неабходнымі сфармаваць, і з той нагоды, што вы ўжо такі дасведчаны дэлегат Коордынацыйнай рады, таксама канкрэтнае пытанне. У нас у мінулым складзе было прынята палажэнне аб камісіі. На ваш погляд, яно працуе ці не працуе у сувязі са зменамі ў статут? Дзякуй. Дзякуй вялікі за пытанне. Я думаю, што менавіта пытанне камісіі гэта наступнае галоўнае пытанне, якое мы мусім пачаць вырашаць адразу пасля завяршэння фармавання кіруючых органаў. Яно было закранутае ўжо падчас прэзентацыі праграмы ўсіх спісаў. Я ўпэўнена, што камісія па адукацыі мусіць захавацца. Гэта адна з вельмі важных камісій. Камісія па студэнцтву, па юрыдычных пытаннях, па міжнародных пытаннях. Былі прапановы па стварэнню новых камісій, такіх як па нацыянальнай бяспецы, па палітвязнях, сацыяльных пытаннях. Я лічу, што ўсё гэта важна, і яны усе камісіі, якія прагучалі падчас выбарчых праграм, падчас выбараў мусяць быць створаныя, але таксама нагадваю, што ў нас згодна са статутам рашэнне ініцыяваць стварэнне камісій можа група 6 дэлегатаў, можа фракцыя, можа прапанаваць таксама спікеру. Там вось гэта так захоўваецца ў спікера права прапанаваць камісію. Палажэнне аб камісіях не пераглядалася ў групе па статуце, але яно было асобна пазначана як наступнае, і там не толькі, калі вы звернецеся да свайго прадстаўніка, мы падчас працы ў працоўнай групе па статуце рабілі пералік дакументаў, якія трэба пераглядзець і супаставіць з дзейнічым статутам, каб яны адзін аднаму не перашкаджалі, і таксама прапісалі, што тыя дакументы, якіх не хапае. Там таксама ў гэтым было палажэнне па галасаванні, рознае. Карацей, калі вы звернецеся да свайго прадстаўніка ў групе, ён нам пералічым. Я, на жаль, усяго спіса гэтага зараз не маю перад сабой. Але базавыя пункты, як камісія ствараецца, яны прапісаныя ў статуце, а да палажэння трэба вярнуцца яго пераглядзець. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне, але ёсць просьба да ўдзельніка назваць таксама прозвішча і выбарчы спіс. Ну так, Владимир, наша справа. Я вось з пытаннем, ты вось сказала про маргіналізацыю. Вось мне тут адразу пытанне, а якія меры дэмаргіналізацыі, там супрадзення маргіналізацыі ты можаш прапанаваць і будзеш выкарыстоўваць? Ну, першую чаргу гэта
дамовы з офісам і з кабінетам, так? Тобто та самая малая канстытуцыя, пра якую. Тому што я, напрыклад, не лічу канстытуцыі і статут Координаційнай рады. Я лічу гэта ўнутраным рэгламентам працы і не разумею падыхода да статута Координаційнай рады як да канстытуцыі, калі ён прадстаўляе толькі адну структуру. Калі мы падпішам тое, што я лічу малой канстытуцыі, то бок схему ўзаемадзеяння ўнутры дэмакратычных сілаў, унутры канфігурацыі, гэта ўжо будзе этап разумення, як мы ўсе супрацоўнічаем, таму што зараз нават паміж сабой мы з вами часам у розных інтэрв'ю па-рознаму называем мэты задачы Координаційнай рады, што гэта такое, там, гэтак далей. На шчасце, ёсць фармулёўкі са статута, але не кожны на іх спасылаецца. Нам трэба... Тут я з аднаго боку згодная з тым, што Координаційная рада ў першую чаргу прадстаўнічы орган і орган прадстаўлення пазіцый, але з іншага боку выпрацоўку гэтых пазіцый я лічу акурат працай. І працай сур'ёзнай, якая вымагае не проста абмеркавання ў зумах, а працы досыць шчыльнай, на якую трэба прыдзяляць шмат часу. Гэта, я, прабачце, згубіла мысль, гэта пра... Гэта я Розе таксама хацела адказаць на пытанне, якое она задавала Анжаліке. І няма супярэчанняў паміж тым, што кажа Анжаліка пра тое, што мы сабраліся тут працаваць і працаваць больш эфектыўна, чым раней гэта было ў Координаційнай радзе, і тым, што кажа Роза і што адстойвае таксама і Святлана Мацкевіч. Дзякуй. Дякую вялікі. Алесь, наступнае пытанне. Дякую, Алесь Лапко, «Молодівий наступ». Дякую, Стася. Хочу тобі подякувати ще раз і за виступ, і за кандидування на посаду віце-спікерки, як і Анжеліці. І таке ж питання так само задаю. На контррейтингове голосування, магчыма, було б більш ефективно і дійсно навіть цікаво для знешнього глядача, звичайного білоруса, коли б у нас заховалося рейтингове голосування і не було б не просто по одній кандидатці на кожну посаду, а ось хоч некий екшен надалося, окрім того, що сама система, на мой погляд, на погляд нашого списа, достатково ефективна і добра. Як ти лічиш, ці не варто разгледзець, магчыма, ў будучыні звяртання да рэйтынгавых галасаванняў не толькі на выбарах некія такія адміністрацыйныя пасады, але і на выбары галоўных роляў у Координаційнай радзе спікера і віцэ-спікера. Дзякуй. Я прыадкрыю тайну, калі ты схему рэйтынгавага галасавання паглядзіш, як бы яна спрацавала ў тым выпадку, які мы маем зараз, у выпадку двух кандыдатаў, нічога б не змянілася б. Але тут сітуацыя такая, мы не ведалі, колькі будзе кандыдатур, і вельмі шкада, што такая сітуацыя, разумею таксама, што гэта форма пратэсту, пра гэта сёння было агучана блокам Пракоп'ева і Горава, што яны прынцыпова не вылучаюць кандыдатуры. Гэта зразумелая пазіцыя, але рэйтынгавае галасаванне было акурат тым, што выклікала абурэнне у людзей, таму што гэта проста незразумелая схема. Калі мы тут, ведаеце, мы часам трошки загульваемся у будаванне структуры і забываем пра тое, дзеля чаго. Нам зараз не трэба ствараць вельмі збюрократызаваны механізм, каб дасягаць пераменаў у Беларусі. Гэта вельмі цікавая часам гульня, будаванне сістэмы, стратэгічная гульня такая, так? Але дзеля чаго мы тут усе сабраліся? Мы сабраліся, каб дасягнуць пэўных зменаў у Беларусі, каб распрацаваць доўгатэрміновыя стратэгіі, каб распрацаваць бачанне агульнае, куды мы ўсе ідзем. Я думаю, што калі гэта мэта, а не сама мэта будавання структуры, якая падпавядала нашым
пункт нашаму разуменню дэмакратыі, гэта можа быць і так, але просто я лічу, што гэта не тое месца, так, што дзеля таго, каб будаваць структуру, дзеля структуры ёсць пэўныя іншыя структуры, стратэгічныя гульні там і гэтак далей. Калі мы тут дзеля пераменаў, то давайте просто не ускладняць працэс. Усё. І я за галасаванне простай большасцю. І мы прагаласавалі за кампрамісны варыянт. Мы пакінулі рэйтынгавае галасаванне пры выбарах спецпрадстаўнікоў. Калі паглядзім, ну, то бок зараз у нас у статуце такі механізм ёсць і такі. Нашы гледачы змогуць паназіраць, як працуе адзін, як працуе другі, і самі зрабіць высновы. Всё. Дзякуй вялікі. На гэтым, по-моему, пытанні вычерпаныя. Жадающих задаваць пытанні ўжо няма. Гэты блок мы можам завяршыць. І зараз наступны ў нас гэта выступы ў абмеркаваннях. Нагадваю, да 2 чалавек ад кожнага выбарчага спіса і да 3 хвілінаў на кожны выступ. Калі ласка, па правілу паднятай рукі. Калі ласка, Тетяна. Так, выбачьте, у меня просто рука штатив устает, поэтому я выключаю камеру, но я тут и все внимательно слушаю. Стась, большое спасибо. Я голосовала за вашего дедушку, вас я знаю лично. Я очень рада, что, ну, я надеюсь, что вице-спикером вас выберут, по крайней мере, за вас. Я точно буду голосовать осознанно. И весь наш список, пока мы тут говорим, мы тоже обсуждали, вы всем нравитесь. То, что вы говорите, да, и так далее. Но у меня, коллеги, у меня вопрос, вот честно. Кто мешал другим спискам, правда, вот заборонял выдвигать своих кандидатов? Если мы говорим про то, что у нас получается, да, коалиция большести, ну, простите, никто же не мешает переубедить нас в процессе вот этого даже заседания, что, допустим, мы вдруг проголосуем за кого-то другого. Я бы хотела, чтобы и наши зрители слышали, я надеюсь, что мои коллеги по коалиции большести меня поддержат, у нас нет обязательств голосовать за кого-то. И мы разговариваем на наших внутренних даже каких-то там чатах без давления на кого бы то ни было. Это первое. Второе. Я не понимаю, почему сначала звучат вопросы, а сфига ли у вас нет никакого политического опыта, а потом звучит, значит, обвинение в том, что вы принадлежите к какой-либо политической структуре. Ну, мне кажется, это взаимоисключающие вещи. Потому что, наоборот, хорошо, что человек принадлежал какой-то политической структуре, и у него есть политический опыт. Если бы я думала по-другому, список «Хватит бояться» обязательно бы выставил нас всех троих на что-нибудь. Но у нас есть свои задачи, у вас свои. Поэтому я бы очень хотела, чтобы на таких открытых заседаниях мы выключали менторский тон училок, которые сначала задают вопрос, а потом обвиняют господина Губаревича, что он ворует время, отвечая на этот вопрос. Может быть, это только я заметила. И еще, я не буду разговаривать с барашками. Я считаю, что это неуважение ко всем. Человека просят назваться, он даже не называет фамилию. У нас овца в чате. Серьезно. Простите меня, пожалуйста. Но у меня уже накипело. Я сколько прошу, хватит уже зоопарка. Я очень рада, что у нас гендерное равенство победило окончательно и бесповоротно. Все. Дякую вялікі. Калі ласка, Павел, ваш выступ. А у меня будет такі каментар, які тычыцца адначасова двух кандыдатак. Ну, шчыра кажучы, мне вельмі цяжка стрымаць расчараванне не вашымі кандыдатурамі, не вашымі здольнасцямі, а тым, што вы не збіраецеся сыходзіць адпаведна з офіса ці знаў. І у меня ўзнікае пытанне, а што ў гэтым выпадку для вас будзе значыць каардынацыйная рада? Гэта праца ў вольны ад асноўнай працы час. Я гэта разумею так. То бок нават калі вось пакінуць па-за межамі абмеркавання пытання аб канфлікце інтарэсаў, а на мой погляд ён ёсць.
Но вот тут просто з пункту гледжання тэхналогіі, нават калі там казаць о бізнесе, а калі ж вы будете займацца координацыйнай радай, калі вы працуеце там. Ну і невялічкая такая рэпліка адносна эмацыйнага выступа дэлегату Мартынавай. Тут не шла гаворка об адсутнасці палітычнага досведу. Я поставил пытанне о том, что у Анжелики есть досвед кіравання некамерцыйнымі і камерцыйнымі структурамі, але нема досведу працы у структурах дэлібератыўнай дэмакратыі. Вось пра што ідзе гаворка. І не трэба тут перакручваць і перапісваць, перакідваць тое, хто чаго казаў, а чаго не казаў. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Калі ласка, Михаіл наступны, і пасля Марыя будзе. Михаіл, не чуем. Добрый день, шановне господарство. Дякую всім, хто у такий зайнятий час приймає уділ у третій координаційній раді. Мене звуть Михайло Кирилюк, я був закликаний у перший склад, у другим я відсутнічав. Зараз тут со списом Павла Павловича Латушка, Рухом за свободу. Мені хочеться як правнику трохи виказатися на конт конфлікту інтересів. Мені подається питання конфлікту інтересів треба розглядати з погляду мети організації, да? А мета організації буде визначатися є все ж таки знешньою ефективністю. Ну ось, наприклад, мені подається, білоруси будуть судити нас як організацію по тому, як ми здолеем їм у чимсьці допомогти. Наприклад, ці буде велика додаткова вартість координаційної ради у розрішенні ситуації на білоруській межі. Ці буде координаційна рада ефективно дзейнічаць там по других болючих питаннях там для білорусів, як визволення політв'язнів. Як будуть судити, наприклад, координаційну раду знешньої політики? Ну, наприклад, по тому впливу, яка вона зможе виказуватися. У нас зараз є некий кредит довіру, да? Він невеликий, ми можемо його повеличити, а можемо поменшити. І ось, подогульняючи, мені здається, що політики, які роблять ефективні кроки у гэтым напрамку, ось ось Светлана Тихановская, ось ось Павел Латушка, я им доверяю, и у меня нема з імі конфликта інтересу. Може быць, з гэтымі палітыкамі ёсць канфлікт інтарэсаў, у каго не хапае даверу. Гэта нармальна, гэта заўсёды бывае у дэмакратыях. Нам з гэтым прыйдзецца доўга працаваць. І ведаеце, што я бы хацеў заклікаць тых, хто ўдзельнічае у гэтым паседжанні, у будучыніх паседжаннях, усё ж такі синхронізаваць запыты з тымі знешнімі задачамі, якія координаційна рада, якім координаційна рада може бути корисна не тільки для самих себе, але й для білорусів, коли ми ставимо перед собою таку задачу. Ось. Тому у гэтым плане я лічу, што ўзаемадзеянне добрае офіса, кабінета, координаційнай рады, сумяшчэнне пасадаў, гэта не дадаць нам канфлікт інтарэсу. А мне чамусьці падаецца, што можа быць гэта наадварот палепшыць эфектыўнасць. Ось з гэтых пазіцый я сыходжу. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Калі ласка, Марыя. Мария Ефимова, Европейский выбор. Я полностью сгодна с Михаилом,
што ўзаемадзеянне больш важна, чым канфлікт інтарэсаў, што мы павінны дзейнічаць в сінергіі ўсе. І наконт таго, што не будзе хапаць часу, Стася, мы з ёй у адным спісе, я ведаю, што яна аддае амаль увесь свой час на ўсё гэта. Таму не будзе такога, што ёй не будзе хапаць часу. Калі я заходжу, у меня іншы часавы пояс, і я заходжу заўсёды, яна ў чаце, нешта не робіць, па статуце яна там увогуле з нашай камандай і з іншымі рабіла 8 гадзінаў у свой выходны дзень. Ну, таму час яна знойдзе і на гэтую пасаду. І, канешне, жадаем поспехаў і Анжелікі, і Стасі. Дзякуй, што вы выдвинулі свае кандыдатуры. І всяго найлепшага вам на гэтых пасадах, калі выберуць. Дзякуй. Всяго найлепшага вам на гэтых пасадах, калі выберуць. Дзякуй. Дзякуй. Я гляджу, што гэты выступ якраз апошні быў у чарзе жадаючых выступіць з такімі словамі напутственнымі. Таму у нас ёсць магчымасць яшчэ у кандыдаткі на пасаду віцэ-спікера таксама з заключнымі словамі звярнуцца да ўдзельнікаў. Час на гэта 3 хвіліны. Калі ласка, Стась. Дзякуй вялікі. Я б хацела ўсё ж такі адрэагаваць на словы Паўла. Мая мэта знаходжання ў Коардынацыйнай рады такая самая, як моя мэта знаходжання ў офісе Святланы Ціханаўскай, як агулам мэта ўсёй маёй дзейнасці ў дэмакратычным руху, мэта валанцёрства у байхэлпе, мэта працы ў беларускім моладзевым хабе і мэта супрацы з усімі НДАшнымі палітычнымі праектамі, якія ў нас ёсць. Мэта адна – гэта дэмакратычная, еўрапейская, свабодная, незалежная Беларусь і вяртанне дадому. Я не бачу канфлікту інтарэсаў у розных напрамках гэтай сваёй дзейнасці. І я думаю, што я на гэтым скончу. Я за прадуктыўны дыялог буду намагацца падтрымліваць усе ініцыятывы, якія будуць у Коардынацыйнай радзе. Я хачу бачыць актыўнасць дэлегатаў, хачу ёй спрыяць, хачу пабудаваць механізмы так, каб яны сапраўды працавалі. Хачу канструктыва і спадзяюся, што гэтыя наступныя 2 гады, што за гэтыя 2 гады мы прыдумаем з вамі штосьці такое, што цалкам зменіць гісторыю Беларусі ў лепшы бок. Жыве Беларусь, усім добрага вечара. Галасуйце за Анжеліку, галасуйце за мяне. Дзякуй вялікі, шаноўныя дэлегаты. На гэтым парадак дня сённяшняй сесіі нашого першага працоўнага паседжання вычарпаны. Наступныя крокі, нагадаю, это выстаўленне кандыдатур на галасаванне, якое адбудзецца ў тэлеграм-канале Коордынацыйнай рады цягам 24 гадзінаў. Я спадзяюся, што выстаўленне адбудзецца неадкладна, і заўтра ўвечары мы зможам ужо азнаёміцца з канчатковымі вынікамі. Таму плённага ўсім дня, вечара, шмат для каго яшчэ, напэўна, працоўнага, і да наступных сустрэчаў на нашых паседжаннях, якія ўжо будзе весці новаабраны спікер, спадзяюся. Дзякуй вялікі вам. Дзякуй вялікі. Добрага вечара, да пабачэння. Вялікі дзякуй. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Дзякуй, поспехаў. Дякую. Поспехаў усім. І Анжелікі,